Сустрэча Лукашэнкі з Пуціным. Дзікія прысуды па справе рабочага руху і страшная хвароба Бруса Уиллиса. Прывітанне, сябры! З вамі наша Ніва і галоўныя навіны 17 лютага. Перад пачаткам роліка, калі ласка, падпішыцеся на канал ды націсніце на званочак, каб не прапусціць нашы новыя выпускі і заўсёды заставацца ў курсе актуальных падзей. А цяпер да навінаў. Лукашенко зноў прыехаў да Пуціна. Сёння яны сустракаюцца ў Маскве. Перамовы праходзяць у пуцінскай рэзідэнцыі ў Новаагарове. Афіцыйна будуць абмяркоўваць пытанні бяспекі, абароны, энерганосьбітаў і імпартазамяшчэння. Александр Григорьевич, спасибо, что согласились приехать. Ну, действительно. Я мог не согласиться. Мы все занятые люди. Дел хватает и дома, я понимаю. Вчера, кстати говоря, смотрел вашу пресс-конференцию. Чтобы не смотрели, расстроились, наверное. Нет, почему? Нет? Нет, Ну, почему? Я уже мне в плюс. разделяю ваши позиции и подходы, знаете. Але ёсць меркаванне, што Пуцін выклікаў Лукашэнку, каб паведаміць пра нейкія свае крокі, якія рыхтуюцца ў сувязі з гадавінай вайны ва ўкраіне. 21 лютага Пуцін выступіць з пасланнем да федэральнага сходу. Цяпер віруюць чуткі, што ён можа агучыць нейкія важныя рашэнні, звязаныя з вайной. Пакуль жа вядома, што на сустрэчы з Пуціным Лукашенка прапанаваў наладзіць у Беларусі вытворчасць расійскіх самалётаў МіГ-25, якія, цытата, «ва ўкраіне сябе добра паказваюць». Для гэтага Лукашэнку патрэбная невялікая тэхналагічная падтрымка Расіі. Таксама Лукашенка паведаміў Пуціну, што выканаў усе дамоўленасці па абароне і бяспецы. І нават трошкі больш. Падрабязнасці, як звычайна, паабяцаў расказаць пазней. Расійскі наступ ва ўкраіне ўжо ідзе. Пра гэта паведаміў Уладзімір Зяленскі ў вялікім інтэрв'ю BBC. Там жа ён згадаў Беларусь і папярэдзіў, што ўступленне ў вайну будзе вельмі вялікай памылкай. Але калі яно адбудзецца, Украіна гатова змагацца. Таксама Зяленскі сказаў, што кампрамісы ў дачыненні да акупаваных тэрыторый немагчымыя, бо гэта будзе, цытата, «бомбай у цэнтры Еўропы». Немагчымы, па словах Зяленскага, і кампраміс з Пуціным, бо яму няма веры. Расстралялі случака, які забіваў і рабаваў пенсіянераў. Віктор Скрундзік разам з паплечнікамі уламываліся ў дамы пажылых вяскоўцаў, рабавалі іх, пасля збівалі і падпальвалі хаты. Некаторыя пенсіянеры гарэлі жыўцом. Адна жанчына выжыла, неўзабаве Скрундзіка і кампанію затрымалі. У 2020 годзе ён быў асуджаны да расстрэлу. Пра тое, што прысуд прывялі ў выкананні, стала вядома толькі зараз. Аказалася, што Скрундзіка расстралялі яшчэ ў ліпені 22 года. Сёння агучылі прысуды па справе рабочага руху. Тэрміны гіганцкія. Амаль усе асуджаныя працавалі на вялікіх беларускіх прадпрыемствах. Нафтан, Гродны Азот, БМЗ, Атлант, Беларуская чыгунка. Большасць рабочая, але ёсць і юрысты, і інжынеры. Яны аб'ядналіся пасля фальсіфікацыі выбараў 2020 году і гвалту сілавікоў. Затрымалі актывістаў у восені 21 года. Абвінавацілі ў здрадзе дзяржаве і стварэнні экстрэмісцкага фарміравання. У справе налічвалася 38 тамоў. У тым ліку сакрэтны. Суд доўжыўся 3 месяцы. Большая частка працэсу праходзіла ў закрытым рэжыме. Сёння агучылі прысуды. Александр Капшуль і Уладзімір Жураўка атрымалі па 15 гадоў калоніі. Андрэй Пагірыла і Александр Гашнікаў па 14 гадоў. Сергей Дзюба, Ігор Мінц, Валянцін Тираневіч і Сергей Шамецька асуджаныя на 12 гадоў. Ганна Аблаб на 11 гадоў калоніі. У вядомага актора Бруса Уиллиса страшная хвароба. У мінулым годзе ён скончыў сваю акцёрскую кар'еру з-за афазіі. Гэта разлад маўлення пасля пашкоджання мозгу. А цяпер яго сям'я паведаміла, што Уиллису выставілі новы дыягназ, яшчэ больш цяжкі. У 67-гадовага актора дыягнаставалі лобна-скроневую дэмінцыю, якая прагрэсуе. Пры такім захворванні закранаюцца перадусім лобныя долі і пярэднія аддзелы скроневых доляў галаўнога мозгу. Пасля з'яўлення сімптомаў такой дэмінцыі чалавек жыве ў сярэднім 5-7 гадоў. Я бацькі записывают тыктокі пад словы Зянона Пазняка. Што? Моя мова беларуская, таму што мы беларусы. Наша дзяржава – Беларусь. І мы – вялікі культурны народ. Гэтыя словы Зянона Пазняка, пакладзеныя на музыку, завірусіліся ў тыктоку. І нечакана відэа пад іх сталі записываць не толькі прыхільнікі нацыянальнага руху.
Моя мова белорусская, потому что мы белорусы. Наша держава Беларусь, и мы великий культурный народ. Відэа ў суправаджэнні пазнякоўскай цытаты записываюць і лукашэнкаўцы, і прыхільнікі России, і аматары вайны. Моя мова белорусская, потому что мы белорусы. Наша держава Беларусь, и мы великий культурный народ. Хутчэй за ўсё, яны проста не ведаюць аўтара, што дадае камічнасці гэтай народнай творчасці. У слуцкім аўтобусе заяц з'еў свой праязны. Кандуктарка правярала білеты, калі адзін з пасажыраў паказаў ёй нейкі дзіўны праязны дакумент. Жанчына папрасіла паказаць дакумент бліжэй, і ён аказаўся падробленым. І тут мужчына раптам вырваў праязны з рук кандуктара, запіхнуў у рот і з'еў. Далейшы лёс пасажыра невядомы, але на наступны дзень кандуктарка злавіла жанчыну з вельмі падобным падробленым праязным. Праўда, тая есці яго не стала. А ў Гомелі знайшлі ў рацэ зуб маманта. Выданне «Штодзень» піша, што жыхар Гомеля знайшоў зуб проста ў рачным пяску. Мужчына вырашыў перадаць артэфакт у музей. Спецыялісты паведамляюць, што зуб маманта аказаўся сапраўдным, але цалкам сцёртым, бо ён з'яўляецца свайго роду жорнам для расцірання ежы. Аказваецца, у мамантаў з часам зубы сціраліся, а замест іх вырасталі новыя. І так да 6 разоў за жыццё. І яшчэ адно незвычайнае здарэнне ў Гомелі. Проста ў цэнтры горада казуля засела ў плоце. Жывёла не змагла вырвацца з паскі самастойна. На дапамогу прыйшлося выклікаць ратавальнікаў. Пры дапамозе гідраўлічнага інструмента яны дасталі казулю і перадалі для транспарціроўкі ў ветслужбу. Дальнабойшчык-правакатар падставіў яшчэ аднаго чалавека. Юрый Комар у відэастрыме прадставіўся украінцам і пацікавіўся ў беларуса з рэчыцы, як той ставіцца да расійскай агрэсіі. Суразмоўца адказаў, што не падтрымлівае вайну і выказаў падтрымку украінцам. Праз некаторы час у кватэру мужчыны ўварваліся сілавікі. Чалавека затрымалі, назвалі нацыстам і прымусілі зняцца ў пакаянным відэа. Таксама набліжаны да губазік тэлеграм-канал выказаў вялікую падзяку Комару за затрыманне работніка школы. Пасля размоваў з Комарам затрыманыя як мінімум 10 чалавек. А сам правакатар быў звольнены з польскай фірмы, дзе працаваў кіроўцам-дальнабойшчыкам. І кароткая, але добрая навіна. Аказваецца, сёння міжнародны дзень коцікаў. Так што шчыра віншуем вас і вашых хвастатых сяброў. Вось такія навіны пятніцы. Падпісвайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся на наступным тыдні.